У меня было такое выступление, когда мне казалось, что это просто потрясающий монолог, потому что я там очень много о своем опыте в психотерапии рассказала и о каких-то своих страхах, тревогах. Мне кажется, это было очень смешно. Вот, ну, прям мне безумно понравился этот монолог. Но люди просто сидели вот так вот. Я практически все рассказала в тишину. Они заржали тогда, когда я оговорилась в слове. О боже. Да, я тогда очень расстроилась, но потом я немножко доработала этот монолог, я его повторила еще раз на другую публику, и он очень классно сработал. Но мне тогда пришли такие отзывы, ну вот от знакомых, кто был на том выступлении, они сказали: такое чувство, что ты вышла просто пожаловаться на жизнь. Моя гісторыя такая, што калі мяне былі затрымалі і на Акрэсціна я потрапіла, мы з сукамерніцамі настолькі разганялі з гэтай сітуацыі, настолькі моцна рагаталі, што суседзі думалі, што нас збівалі ўсю ноч. І потым на судах, калі агульны там: «Ну як вы, чаго мы не сінія, а чаго мы сіні мусім быць?» Они думалі, што вот. І у меня была фантазія, што я выйду с Акрэсціна і зараблю такі стендап-канцэрт цэлы, потому что там было столькі матэрыяла. І калі я распавядала знаёмым, і яны слухалі такі: «Давай табе грошы на тэрапію дадзім». І думаю, ну это нечаканы пачатак кар'еры. Гэта праграма «Трэба пагаварыць», і сёння мы з нашымі гасцямі абмяркуем гумар у часы катастрофы. І з гэтай тэмай мне дапамогуць разабрацца нашыя госці: акторка і камікеса Александра Герасімович і стендап-комік і рэжысёр вертыкальных відэа Павел Радзевич. Гэта праграма «Трэба пагаварыць», пачынаем. Зараз увесь ну, увесь знаёмы мне свет, шмат людзей сочаць за казахскім працэсам Бешымбаева, і гэты працэс людзі ўжо расцягнулі на мемы. Я нагадаю, што это жахлівая гісторыя пра тое, як былы чыноўнік казахскі ўсю ноч збіваў сваю жонку ў рэстарацыі, якая належыць яго брату, і цяпер ідзе анлайнавы працэс судовы, дзе разбіраецца гэтая справа, і часцей за ўсё яе. Ён забіў яе, Ён збіваў, забіў забіў яе, так. І часцей за ўсё мемы і жарты менавіта з той нагоды, што як чалавек апраўдвае сябе, кшталту там ён патэлефанаваў гадалцы, і тая сказала, все з ёй нармальна, што она просто так сябе паводзіць, таму што зоры. І як по-вашаму, что это такое? Паша, як ты думаешь? Ну, па-першае, удакладню, што я мему пра гэта не бачыў. Я, мабыць, вельмі добра пільную за свой, я сачу за сваёй стужкай, каб там не было людзей, которые з такога жартуюць. Ну, абарончая рэакцыя, можа, ці просто людзі додзікі, і ў іх такое бывае, што штосьці здарылася кепскае, здарылася не са мной, напісаць гнеўны каментар ці падкалоць, ці яшчэ што-небудзь, і з этого пажартаваць. Можа яшчэ ў гэтым быць справа. Александра, а на твой погляд, что это? Мне кажется, что мемы, если, например, они высмеивают в данном случае насильника, преступника, может быть, существует для того, чтобы, во-первых, снизить уровень страха, потому что от такой истории, к сожалению, в наше время никто не застрахован, все мы прекрасно об этом знаем. А во-вторых, возможно, это где-то высмеять систему правосудия по таким делам, потому что тоже, я думаю, нам всем знакомо то, что порой за неправильный цвет носков могут дать больший срок, чем за сексуализированное насилие. Меня вот недавно возмутила очень история, которая произошла в Минском метро. То, что мужчина оказывал действия сексуализированного характера по отношению к несовершеннолетней, и он получил всего, по-моему, 2 года общественных работ и удержание там какого-то процента из зарплаты в счет государства, не семьи пострадавшей. Нет. Да, в счет государства. Меня это очень сильно возмутило, а за комментарии, например, даже людям жизнь ломают сейчас. Вот, поэтому, возможно, эти мемы в том числе, ну, таким образом, через юмор подсвечиваются эта проблема, потому что еще юмор — это более простой способ донести информацию. Лучше воспринимается, чем серьезная научная статья с исследованиями и так далее. І мне яшчэ падаецца, вось вельмі сугучныя думкі ёсць у мяне з тваімі, што МУС у 2023 годзе, натуральна, як бы это не самая свежая статыстыка, але ўсё ж яны паведамілі, што на год яны рэгіструюць 80 тысяч зваротаў пра пабытовы гвалт. То бок это менавіта зваротаў, людзі, якія ўзялі слухаўку і звярнуліся, але колькі яшчэ застаецца гвалту, пра які мы не ведаем. Таму мне падаецца, гэтая гісторыя, она так вельмі моцна тригерыць менавіта і наша грамадства таксама. Да, наверное. Скажыце, калі ласка, а ці ёсць для вас нейкія тэмы, на якія вы бы не сталі жартаваць? Конечно. Конечно. В первую очередь я бы не стала писать такие шутки, которые будут укреплять стереотипы. О гендерных ролях. Ох. Да, ни в коем случае, я думаю, никогда вы от меня не услышите шутку, там что-нибудь а женской дружбы искренней, или там, что плохо водим, но мы же бабы. Ну, нет. Нет, еще раз нет. Я бы не стала шутить о насилии. Паша, а ты пра што бы не стаў жартаваць? Ці увогуле ты думаешь, што пра ўсё можна, а галоўная форма? Я лічу, што жартаваць можна пра ўсё. Просто што, ну, уласна кажучы, я бы, можа, не стаў жартаваць там на якіясьці тэмы просто з той нагоды, што не змог бы прыдумаць смешны жарт на гэту тэму. То бок я думаю, што у мяне няма забаронных тэм. Я хацеў бы прывесці прыклад: ёсць адзін амерыканскі комік, калі не памыляюся, Дакстон Хоуп. Ён займаецца камедыяй з дрымучых там, можа, канца 80-х гадоў. І ён казаў у нейкім сваім канцэрце, што ён прайшоў ужо некалькі забаронных тэм у стэндапе. То бок калісьці нельзя было жартаваць там у 90-м годзе, там пачатку 90-х, пра СНІД і ВІЧ. Пра гэта была прям табуіраваная тэма, нельзя было пра это жартаваць. Прайшло 10 год, пачатак нулявых, гэта жарты просто вось так вот пісаліся, людзі з этого смяяліся, ні у кога ні пра што не трыгерыла. Пра што нельзя было жартаваць парадку нулявых? Пра 11 верасня, Ну, так. пра тэракт, бо это была балючая тэма для людзей. Ніхто не мог нават уявіць, што калі-небудзь можна будзе жартаваць пра 11 верасня. Праходзіць яшчэ 10 год, жарты пра 11 верасня ўжо нікога не трыгераць, людзі смяюцца з этого, і ўсё. Ну, пра што мы кажам? Халакост. Людзі жартуюць і смяюцца з халакоста, а гэта самы масавы ў гісторыі чалавецтва генацыд. І то бок калі да гэтых жартаў дайшло чалавецтва, то я думаю, што, ну, няма забаронных тэм, просто бываюць недарэчныя жарты. Пра недарэчныя жарты. Слухай, у мяне была такая прям такая балючая гісторыя разбітага сэрца. Мне вельмі падабаўся Усовіч да ягонага апошняга канцэрта, дзе ён падумаў, што прекрасная ідэя жартаваць, як файна біць жанчыну токам за тое, што яна могла бы быць супраць сексу ў цягніку. І это мяне просто спаліла ушчэнт. Вось таму я думаю, ну а як ты думаешь, вот такая вось гісторыя, это недарэчная форма ці это тэма, якую лепей было не кранаць? Спачатку я все-таки акрэслю, што гвалт — гэта не смешна. То бок, ну, ні ў якім разе гвалт — гэта не смешна, гвалт — это кепска. Але глядзі, якую рэакцыю выклікаў жарт Усовіча. То бок мы ўбачылі, што на канцэрце людзі з гэтага смяяліся. Потым я у сваіх там знаёмых жанчын пытаўся: а як вы да гэтага жарта ставіцеся? І, ну, амаль усе мае знаёмыя жанчыны казалі, што гэта у лепшым выпадку просто брыдка, у іншым это страшна, гэта страшная сітуацыя, чаго баяцца шмат такія жанчыны. Потым пасля канцэрта шмат такія жанчыны пачалі ў інтэрнэце падобныя гісторыі расказваць. Я бачу, ты таксама відос на гэту тэму записывала, і ўжо ў каментарах под гэтымі відосамі жанчыны дзелілі сваімі гісторыямі, а мужыкі альбо яны адкрывалі для сябе, што гэта праблема, альбо таксама гіенілі з гэтага. І што ўрэшце рэшт мы маем? Тое, што жанчыны выказаліся, яны асвяцілі гэтую праблему, некаторыя мужчыны даведаліся, што это праблема, а не жарт, а некаторыя мужчыны просто показалі сябе як патэнцыйна небяспечныя, і ўжо жанчынам, у Ой, которых цікавая у асяроддзі ёсць такія людзі, которые з гэтага смяяліся, яны ўжо ведаюць то, што з гэтым трэба быць асцярожней, то бок, ну, да яго лепш спіной не павярачвацца. Таму я лічу, што нават такія жарты, которые вот Усовіч пра гвалт пажартаваў, то бок яны мусяць быць, каб просто вось падсвячаць эту праблему ў грамадстве, і ўсё. Ну, а акрамя Усовіча, гэта ж у эту гульню можна удвух гуляць. То бок мне у стужку часта трапляюць жарты, там мемы ці відосы людзі пераздымаюць пра, так бы мовіць, любоў жанчын да драмы. Кшталту, калі захацела зладзіць скандал свайму мужику, але яшчэ не прыдумала прычыну. Ці там калі ты вінаваты, а выбачаецца ўсё адно ён, да? І гэтых жартаў, іх безліч просто. І под гэтымі жартамі безліч лайкаў, рэпостаў, усяго этого. Я калі это бачу, думаю: а псіхалагічны гвалт — это типа жарт? Вот, Мария, ты просто попала ровно в мои мысли, что Мгм. это история разбитого сердца. Точно так же после этого концерта действительно у меня произошло какое-то такое разочарование в одном из любимых комиков. И действительно шутка вызвала, ну вот лично у меня что-то мерзкое, какое-то такое чувство. Ну, мне было очень неприятно, и мне бы хотелось на этот счет сказать то, что не стоит недооценивать силу шутки, потому что, когда мы шутим, А вокруг люди смеются, потому что смех, особенно массовый смех, такой, как в зале на концертах, это очень безопасное пространство. Люди себя чувствуют в безопасности, и если они смеются с чего-то, то они таким образом это как бы нормализуют. Ага, сейчас мы с этого посмеялись, значит, в следующий раз, может быть, будет смешно, ну, не знаю, там, ударить. Это тоже может быть смешно. И так далее, и так далее. И я читала о таких исследованиях, которые показывают то, что, в принципе, впоследствии все начинается с шутки, а в глобальных масштабах это может дойти вплоть до геноцида. Скажыце, калі ласка, а ці, на ваш погляд, такія падзеі, як украінскія падзеі, як тэракт у Расеі, у Крокусе, альбо палітзняволеныя, вот эта вот тема, яны вось, як ты казаў, трэба, каб час прайшоў, ці ўжо цяпер ужо можна штосьці з Не, ну, цяпер дакладна не. Ну і праз час трэба ж, я ж паўтаруся, што жарт мусіць быць смешным і удалым, бо калі это будзе просто жарт дзеля таго, каб высмеяць таго, хто у больш уязвімай пазіцыі, то, ну, гэта ж абраза, а не жарт. Калі-небудзь, я ўпэўнены, што людзі прыйдуць да таго, каб жартаваць і на гэтай тэмы, але, ну, не цяпер дакладна. Возможно, да, я согласна здесь с Пашей в том, что нужно, чтобы прошло достаточно много времени, но мне кажется, меньше времени, через меньший отрезок времени об этом может пошутить человек, который внутри был этого события, если он сам комик, либо потом впоследствии им стал, потому что, ну, лично для меня неуместно шутить о каких-то страшных вещах, которые не произошли со мной, потому что я боюсь, что я таким образом, ну, во-первых, могу задеть людей, пострадавших от тех или иных событий, во-вторых, ну, у меня как будто бы нет морального права, я там не была, я не знаю, что это. Вот, но люди, которые там были внутри, в случае, который мне более понятен и близок, это политзаключенные, люди, у которых был какой-то срок, меньше или больше. В принципе, потом по выходу из тюрьмы достаточно смешно могут обыграть этот свой опыт. Дарэчы, вось да, про людзей, которые пабывалі ў этой трагедыі, на Ютубе ўжо можна знайсці канцэрты хлопцаў, которые вярнуліся з вайны, которые былі в Украіне на вайне, да, і которые жартуюць пра гэта. То бок ёсць стендап-комік Сергей Ліпко, украінскі, ён з першых дзён на вайне. Вось, і ўжо ёсць канцэрт пра яго ўдзел у вайне. Ёсць украінскі комік Фелікс Редзька, ён сам Сум, ён не ваяваў, але прытым у яго у першы ж дні вайны, калі яшчэ баі былі ў Кіеўскай вобласці, у яго выйшаў стендап-канцэрт з бункера. То бок у бомбасховішчы людзі, і ён там запісаў канцэрт для гэтых людзей. Вось тое, што Александра апісала, мне вельмі нагадала тое, што робіць цяпер Егор Марцінович, былы палітзняволены, ён сидзеў па справе Нашай Нівы, і ён апісвае свой досвед як, ну, як нейкую чароўную гісторыю. То бок не ў сэнсе яна там, ведаеце, з адзінарогамі, але ён распавядае это, і ты так: «А, так вот, і такое жыццё можа быць», і там нейкі тапкі там ці красоўкі ён там быў згубіў, там это цэлае расследаванне было па красоўкі. І я читаю, то бок я разумею, наколькі это жахліва, но ён это падае так, што, в прынцыпе, з этого можна усміхнуцца. Вось пра эту перапрацоўку цікава, што вось такім людзі ўжо займаюцца. Есть такі медычны тэрмін гелататэрапія. Это акурат такі чын лекаваць чалавечую псіхіку, ён выкарыстоўваецца ў розных напрамках псіхалагічнай дапамогі. Калі чалавека ну, альбо сам чалавек это практыкуе, альбо з ім штосьці робяць, менавіта каб ён смяяўся ці яна. І там можа быць ад чаго заўгодна, там ад пэўнай гімнастыкі, нават казытання, альбо глядзець смешныя перадачы. Вось, то бок это нават медычны тэрмін, які вось выкарыстоўваецца людзям, каб троху трымаць іх у такім стане. Скажите, а для вас это таксама тэрапія? Меня мама воспитала, я бы сказала так, клиническим оптимистом, потому что она меня всегда учила смеяться, ну вот когда что-то со мной происходило, смеяться. Возможно, это не совсем здоровая позиция, возможно, психологи бы погрозили бы пальцем моей маме, и, скорее всего, я так не буду делать, когда у меня будут дети, скорее всего, несколько иначе воспитаю. Но она меня, правда, учила всегда смеяться. Если я падала и разбивала коленку, я вставала, хохотала и шла дальше. Хотя, по-моему, совершенно нормально поплакать в моменте, ну больно же. Конечно. Ну да, и поэтому у меня сейчас тоже происходит такое в жизни. Я зашучиваю какую-то свою боль я могу зашучивать. Классно, да, что мне удалось во взрослом возрасте это обернуть в комедию и вот Зрабіць справай твайго жыцця, ну так. Да, сделать это таким приятным таким хобби для себя. Но все же скажу, что я работаю с психотерапевтом, и часто она мне даже сама говорит: «Ты как-то сейчас в шутки уходишь, вот что ты чувствуешь?» И я сейчас только на стадии учиться горевать, когда грустно, злиться, когда бесит что-то и так далее, а не пытаться: «Ха-ха-ха, ну это же так смешно». Скажы, калі ласка, а ты робіш са сваіх праблемаў вось такі тэрапеўтычныя нейкія выступы? Некаторыя свае праблемы распісваў у жарты, але яны былі, можа, такія, пакуль балела і пакуль там не было неяк актуальна, і тады я з гэтага жартаваў. Потым это просто прытуплялася. Я ўжо разумеў, что это просто жарты, якія мне больш не цікавыя. Такія жарты бываюць, калі ты написал. Получается, ты проработал через шутку не, проблему, просто нет? Заглушыў где-то глыбей у сябе і ўсё, то бок не абавязкова, што проработаў. Скажыце, а вот ці бачыце вы розніцу паміж мужчынскім і жаночым гумарам? Вось, Паша, як ты думаеш, ёсць яна? Прынамсі, гадоў 10 таму я бачыла вельмі дакладна, то бок у жанчын было даволі вузкае поле, пра якое яны браліся жартаваць, а мужчыны былі больш разняволеныя. Я гавару не толькі пра нейкія сексуалізаваныя жарты, а ў прынцыпе як бы разнастайнасць тэмаў. А цяпер як ты бачыш? Я думаю, што такое ўражанне можа складвацца просто праз тое, што ізноў ж у нас на нашай СНГшнай прасторы жанчын комікаў нашмат менш, чым мужчын комікаў, і таму можа падавацца, што мужчыны закранаюць і такія тэмы, і такія, і такія, а жанчыны вось толькі нейкую вузкую накіроўнасць сабе абралі, і ўсё. Але калі ўзяць заходнюю сцэну, то бок там жанчыны жартуюць не толькі про тое, што «А вы замечали, какие женщины, какие мужчины?» Не, там у жанчын, напрыклад, камікеса Уітні Камінгс, калі раптам, можа, з гледачоў хто не ведае, яны ў перакладзе на расійскую мову ёсць і субтытрамі, і з агучкамі, таму пашукайце, можете паглядзець. І там прям пра ўсё, ну, і пра палітыку, і пра грамадства, і пра што цяпер там актуальна на захадзе, там ЛГБТ тэматыка, там што больш востра, чым у нас стаіць, то бок, ну, усе тэмы абмяркоўваюцца і без падзялення на мужчына комік ці жанчына, ўсё адно. Саша, а ты як адчуваеш, вось у нас ёсць такое падзяленне цяпер? Я бы хотела еще сразу обозначить такое разделение, как телевизионный стендап и такое, как YouTube, клубный и так далее, где есть какой-то момент цензуры. Вот. Сейчас я не хочу брать в расчет телевизионный стендап. Мы понимаем, что там все-таки существуют авторы и определенные какие-то рамки, как для мужчин, так и для женщин. И, кстати, вот через те рамки, возможно, даже сильно укрепляются гендерные стереотипы. А ты мела какое дачыненне да жаночага стендапа, который на ТНТ? Ты падавалася, можа, спрабавала, не? Я когда-то его смотрела давно, когда он только появился. Сейчас я когда включаю, у меня даже, ну, не, даже усмешки не вызывает, да. Мне, в принципе, сейчас не особо интересен такой, ну, вот телевизионный вот просто формат. Даруй, што перабіваю, да. Всё в порядке. Гэта такая цікавостка, жаночы стендап на ТНТ, там жанчыны комікі, там жанчына прадзюсарка, але аўтары і рэдактары мужчыны. То бок жанчына прадзюсар наняла мужчын аўтараў, каб яны жанчынам коміку, не, там жанчыны пішуць жарты самі, просто потым яны прыносяць на рэдакцыю да мужчыны, яны такія: «Будзе больш смешна, калі ты пажартуеш пра тое, што блытаеш педалі ў машыне», і типа, і вот это ўсё. Таму дзякуючы тэлевізіоннаму стендапу складаецца ўражанне, што жанчыны жартуюць толькі там пра свае нейкія жаночыя праблемы. Не, это просто Похудеть, найти парня и так далее. Гэта ўсё вось тэлевізіонная рэдакцыя. Да. Окей, ну, а па-за телеком як? Если, да, за пределами телевидения, ну, конкретно, может быть, в моем информационном пузыре, наверное, в котором я нахожусь, как будто бы эта разница становится меньше между мужским и женским юмором. Но все равно еще в обществе существует вот эта вот установка, что вот мужчине как будто бы позволяется там, материться со сцены, быть где-то, ну, возможно, какие-то агрессивные шутки допускать, шутить про секс. Вот. А если это выйдет и скажет женщина, Это уже непристойно, так? Да, тебе потом прилетаешь: «Ну ты же девочка, как ты можешь об этом говорить?» А что, девочка не может быть агрессивной, у девочки что, нет секса, и девочка не употребляет бранных слов? Ну, здравствуйте, приехали. Вельмі часта я бачу, што, ну, вось прынамсі тут у Польшы, калі я пачала глядзець мясцовы стендап, я пабачыла, што вось тут вельмі шмат сексуалізаванага гумару. І я такая: «Окей, а як же вось гумар, пра які ты казаў, там палітыка, яшчэ штосьці? Ну чаму зноў вот это вот?» Мажліва, это зноў жа такая рамка телека, але вось я чамусьці здзівілася на гэтае абмежаванне. Таму што палітыкі прыходзяць, сыходзяць, іх людзі забываюць, а кунілінгус, он вечны. Пра гэта жартуюць заўсёды. Ну і пра тое, што ты кажаш, што жанчыны трапляюць у ту пастку, што ну ты жанчына, як ты можаш мацюкацца са сцэны? Я хлопец у акулярах. Мне столькі разоў казалі: «Табе так не пасуе мацюкацца са сцэны». А я вучоны, так? Усе думаюць, што, ну, чамусьці, калі ты выйшаў у акулярах, ты інтэлігентны. А я акуляры пачаў насіць у гады 23. То бок да гэтага я быў звычайным смаргонскім хлопцам, который умеў мацюкацца, умеў піць піва каля крамы там і ўсё это вот. Таму это, да, это такая пастка, которую трэба так руйнаваць прямо на сцэне, то, что глядзіце, я могу пажартаваць і пра гэта. Да, это какое-то навешивание ярлыков происходит. Вот в твоем случае с очками, в моем случае, вот, ну, мне кажется, у меня достаточно миловидная хрупкая внешность, да, и когда я рассказываю про, не знаю, там, про то, как я хожу в туалет по-большому, да, там какие-то шутки на эту тему, у меня, боже, сразу же, там, ну, принцессы же не испражняются, да, такого не может быть. Ці ты заўважала, што пасля нейкіх вялікіх трагічных падзеяў людзі забараняюць сабе эмоцыі, забараняюць сабе смех, напрыклад? Ці было такое і ўвогуле, як ты бачыш, аўдыторыя рэагуе на нейкія трагічныя падзеі? Я здесь скорее скажу не со стороны комикессы, не со взгляда, а с точки зрения зрителя. Да, я тоже сама сталкивалась с таким, то, что я себе запрещала потреблять развлекательный контент, например, когда в полную мощь гремели события 2020 года. Вот, я не понимала. Хотя там было столько гумару, дарэчы. Не, вот как раз таки юмор. Такія перліны. Там я были мару, бриллианты, я мару согласна. Нейкую, не ведаю, зборнік, кнігу прачытаць про это. Одни плакаты чаго варты. Да, нет, вот как раз-таки посмеяться с этого я себе не запрещала, и с большим удовольствием такой контент я потребляла, да, и до сих пор вспоминаю многие бриллианты того времени. Вот, но касательно, например, прийти домой после работы и включить на ютубе тот же стендап, какую-то комедию, еще что-то, я не могла, я включала все время только политические передачи, потому что Бо тебе было трэба сугарываць, так? Мне нужно было, ну, это, наверное, еще тревожность моя говорит, все держать под контролем. Я боялась пропустить хоть малейшую новость. Вот. Но и да, как будто бы я считала, что я не имею права сейчас смеяться, я должна быть со всеми, все-таки происходит сейчас достаточно серьезное историческое событие, ну, вот в истории нашей страны. Як цікава, при этом узгадваць твой прыклад пра чалавека са стендапам з бункера. Так, але, ну, насамрэч это ўсё суб'ектыўна, да, што людзі забараняюць сабе эмоцыі, таму што не забараняюць. Ну, я памятаю, што ўвечар, калі стала вядома пра гібель Рамана Бандарэнкі, у Мінску было альбо два, альбо тры камедыйных мікрафоны і там не былі пустыя залы. То бок там людзі прыходзілі. Ну, для кагосьці гэта было вот якраз таки тое, што хаця б на паўтары гадзінкі з гэтага ўсяго вынырнуць і пагрузіцца ў гэта. Калі пачалася вайна ва Ўкраіне, это быў чацвер. У чацвер, канешне ж, не было ніякіх імпрэз там, усяго этого, ну, прынамсі не памятаю, ці былі. У пятніцу мы ўжо выступалі, і людзі прыходзілі, і, конечно, это былі неполныя залі, але, ну, такі капуснічак на чалавек 20-25 збіраўся, і людзі казалі: «Ну, дзякуй вам за гэта». А я сам памятаю, што мне зараз выходзіць на сцэну, я от у грымёрцы просто думскроліў телефон і думаю: кому зараз будзе цікава слухаць, як я трапіў у гей-клуб? Ну, сур'ёзна, у гэты дзень? А я выходжу, расказваю, і людзі рэагуюць так, як быццам лепшы жарт, так? Звычайная пятніца, да. Можа, это было істэрычнае штосьці, можа, это было так, не ведаю, але потым людзі падыходзілі, дзякавалі, што мы это робім, што ёсць дзе адцягнуцца. Вот это разнастайнасць эмоцый, так? Да. Да, у меня класс. есть похожая история про 9 августа. Я на тот момент работала в театре, и у нас 9 августа на вечер стояла комедия в репертуаре. И это было тоже для меня максимально странное чувство. Я только приехала с участка, на котором я была наблюдателем, и получается, с одной стороны, а театр прямо в центре города находится, с одной стороны театра через главный вход заходят зрители на комедию, а с другой стороны ОМОН прячется, Боже. Потому что площадь рядом, прямо у нас в театре прячется. И у нас вот это под окнами служебными стоят бусики и автозаки. И я в гримерке сижу просто, ну, я не понимаю, как мне сейчас выйти и улыбаться на сцену, когда, ну, вот такое просто столкновение двух миров как будто бы произошло. А что касаемо зрителей, да, были зрители, смеялись, цветы дарили, хохотали, все хорошо. Вот, но, правда, после этого зрители сели в автобусы и поехали домой, а другие люди уже собирались в центре. Давайте вось падумаем пра такія нейкія практычныя крокі, так, як чалавек можа пры дапамозе гумара сябе неяк падтрымліваць, сваю псіхіку такімі скобачкамі неяк счэпліваць. Вось, напрыклад, тая же гелататэрапія, там ёсць розныя падыходы, і вось, напрыклад, практыкі для сябе, ну, падаецца, яны, ну, для мяне прынамсі, яны падаецца даволі дзіўнымі, калі чалавеку просто трэба расцягваць свой твар ва усмешцы, і нібыта это як бы дае імпульсы твоей галаве, что ну давай хоть немножечко серотонина капнем этому человеку, вось такого кшталту. І я это пачытаўшы, подумала, что, ну, мажліва, так, мажліва, для мяне это могло бы стаць карысным. А у вас ёсць такія нейкія практыкі? З гэтай практыкі, калі расцягваць сабе вусны ці там смяяцца, калі не смешна, з гэтага фільм «Джокер» пачынаўся, калі вы памятаеце. Вы памятаеце, чым скончыўся фільм «Джокер»? Да, а вот я хотела как раз-таки на эту тему сказать, то, что есть же две актерские школы, именно техники по работе над ролью, либо от внутреннего к внешнему работать, либо от внешнего к внутреннему. Ну, например, там, если быстро ходить там и трястись руками, то, мне кажется, через пару минут все-таки вправду начнешь нервничать. Вот, и может быть, что-то это взаимосвязано вот с этой смехотерапией, что если себя вот улыбаться, улыбаться в зеркало. Я, кстати, иногда себе улыбаюсь в зеркало, чтобы себя чуть приободрить, да. А парада? Психотерапия. Ну, это нормально так. Да. Что касается вообще, как относиться к юмору, когда на душе плохо, надо слушать себя, надо себя беречь. Если вокруг все смеются, а вам не смешно, это нормально, с вами все в порядке. А если вдруг вокруг все плачут, а вам внезапно захотелось похохотать, да хохочите. Самое лучшее — это проживать эмоции вовремя и по возможности их разделять с близкими либо со специалистом. Вот. И быть к себе бережным, слушать, вот всегда слушать себя и беречь себя, не требовать от себя чего-то, что как будто бы обществом кажется нормальным сейчас и уместным, а все-таки действовать, опираясь на свои внутренние ощущения. Наверное, так порекомендую. Я могу даць параду просто не займацца самалекаваннем. Ну, то бок калі у вас там некая хандра, апатыя, просто сумна, схадзіце туды, дзе жартуюць за грошы. Ну, то бок карыстайцеся гэтымі паслугамі. У нашым грамадстве так прынята, што, ну, не кожнаму пашанцуе сустрэць чалавека, который будзе жартаваць для цябе ўсё твоё жыццё па каханні. Не, ёсць спецыяльныя месцы, дзе людзі прафесійна гэтым займаюцца за грошы, канешне ж. Ну, а што зрабіць? То бок бар, клуб, ну, такая атмасфера: прыходзіце, даеце грошы, вам даюць жарты, вы смеецеся, вам добра. Калі ў вашым горадзе няма такіх месцаў, няма такіх людзей, можа, у інтэрнэце ёсць шмат кантэнта з жартамі. Я на днях пераглядзеў апошні сезон «Сімпсонаў», яны яшчэ выходзяць, для каго это сюрпрыз. А какой сезон по счету уже? 34. Вау. Да, і я спыніўся дзесьці на 20 нейкім. Я просто из лагеря Гриффинов, если что. А, две розныя школы гумара, зразумеў. Вось, і яны жартуюць прям по такому актуалу, который цяпер там на захадзе. То бок до нас это яшчэ не дайшло. То бок калі мы цяпер пераглядаем «Сімпсоны» там за нулявыя гады там ці за 90, мы такія: «Гэта я разумею, да, гэта я прям для мяне». А тое для нас можа прыйдзе калі-небудзь яшчэ потым, але тым не менш паглыбіцца ў гэта, паглядзець, чым жывуць людзі там, з чаго яны жартуюць, это прям вельмі файна. Ці вы заўважылі, як памянялася рэакцыя публікі ў Беларусі і тут? Вось, і ці вы ведаеце, што яшчэ актуальна цяпер у Беларусі, якія тэмы, якія жарты? Что касается юмора в Беларуси, во-первых, ну, конечно же, шутить может не обо всем, о чем хочется. Конечно, так. Да. Но вот тоже как-то, наверное, в моем информационном пузыре все-таки набирает обороты тема феминизма на открытых микрофонах, да, вот знакомых девочек некоторых. Да, а что касается здесь, ну, как раз-таки то, что было нельзя дома, о чем шутить. Здесь это всегда работает. Пошутить про политику — это святое. Причем, немножко сейчас похвастаюсь, я недавно такой для себя новый опыт открыла, я попробовала выступить на польском на стендапе, на польскую аудиторию, и им тоже очень хорошо заходят как раз-таки шутки про политику в Беларуси. Да, они прям посмеялись. Вот это цікава. Да. Ну, конечно, без каких-то совсем уже углублений в более локальные какие-то мемы, но какие-то такие общие, да, это им очень хорошо зашло. Самый веселый жарт для поляков про белорусскую политику? У меня было на тему того, что Меня раздражает, когда я здесь начинаю говорить на польском, меня сразу же спрашивают: «Ой, откуда пани приехала?» По акценту сразу же. Ну, я говорю, это невежливо, мы в Беларуси так не делаем, потому что, наверное, к нам никто не приезжает, а наоборот все сваливают. И вот поляки почему-то попадали с этого. Насамрэч і больна, і смешна. Паша, а ты як адчуваеш? Тут да, я заўважыў, што вельмі добра заходзяць жарты пра русафобію ў першую чаргу, таму што это цяпер тренд і, ну, як бы ёсць за што, да. Не будзем этого хаваць. У Беларусі я просто бачу по сваім знаёмым там, што людзі смяюцца, яны жывуць сваім жыццём, яны жартуюць пра там, не ведаю, пра свае стасункі, пра хатніх жывёл, пра ўсё это. А знаете, что я сейчас подумала? Ну, из-за того, что сейчас у меня нет возможности посещать стендап-концерты в Беларуси, я подумала, что, может быть, сейчас есть такого формата монологи, как было в советское время. Сатира вот такая, да, про политику, но очень-очень грамотно и так филигранно завуалированная. Может быть, сейчас тоже что-то такое есть, что вроде как со стороны не придраться, но все между строк читают и понимают, о чем речь. Мне падаецца, это вельмі, вельмі смелы быў бы такі крок. Ну, наверное, да. Дзякуй шчыры за вашы гісторыі, за вашыя парады, яны все вельмі карысныя. Спадзяюся, што вы знайшлі штосьці карыснае для сябе, што вы можаце взять у сваю жыццёвую практыку, з чаго вы сможаце паўсміхацца і дазволіць сабе разнастайныя эмоцыі. Гэта была праграма «Трэба пагаварыць». Калі у вас ёсць нейкія пытанні, гісторыі ці вы шукаеце дапамогу, можаце напісаць нам у соцсеткі, калі для вас гэта бяспечна, а калі небяспечна, скарыстайцеся нашым сайтам. Пабачымся.